Сёння маладыя людзі папоўняць рады сіл спецыяльных аперацый, органаў пагранічнай службы і іншых вайсковых фарміраванняў Беларусі. Галоўная адпраўная кропка для навабранцаў Гомельшчыны – плошча дзяржаўнага флага. У гэтым глыбокі сімвалізм. Маладыя людзі набываюць статус абаронцаў айчыны пад шатамі галоўных дзяржаўных сімвалаў. Сам с Гомеля, хочу идти служить, все нравится, полностью попал в хорошие элитные войска, иду с прекрасным настроением. Я всю жизнь спортсмен, мне не надо готовиться, поэтому я полностью готов, как и все ребята, которые здесь, все спортсмены, все на месте. Пройдет оно весело, достаточно интересно, особенно те войска, в которых мы будем, скучать мы там точно не будем, это 100%. И честь, и гордость, и то, что сейчас мы его видим вот таким пацаном, да, ребенок, а придет он уже мужчина, взрослый, совсем с другими мышлениями, мыслями. Поэтому армия – это то, что делает парней мужчинами, взрослыми, которые будут уже понимать и отдавать, нести ответственность за себя и за всех, кто рядом. Задачи, якія стаяць перад новым папаўненнем, застаюцца нязменнымі. Армія – гэта перш за ўсё школа, дзе за кароткі тэрмін трэба будзе дасканала авалодаць ваеннай навукай. Маладых людзей чакае інтэнсіўны курс ад глыбокага вывучэння тэорыі да адпрацоўкі найважнейшых практычных навыкаў. Хочу пожелать нашим призывникам достойно представлять Гомельскую область, овладеть военно-учетными знаниями, получить нормальную физическую подготовку и вернуться к выполнению своих гражданских обязанностей здоровыми и возмужавшими. А часть из них, кому понравится защищать Родину с оружием в руках в рядах вооруженных сил, я желаю проявить себя в первые полгода и потом поступить на военную службу по контракту или в военную академию Республики Беларусь. Сённяшняя адпраўка толькі пачатак маштабнай кампаніі. Работа прызыўных пунктаў Гомельшчыны працягнецца. Проводы ў воінскія часці будуць доўжыцца да 6 мая. Наперадзе ў навабранцаў курс пачатковай падрыхтоўкі, а ўжо ў канцы месяца наступіць самы адказны момант. У апошніх чыслах мая ва ўрачыстай абстаноўцы навабранцы прымуць прысягу на вернасць радзіме і беларускаму народу.